Медыкаў у Беларусі дастаткова, цвердзіць профільнае міністэрства. А як насамрэч? Навошта Лукашенко сустрэўся з галоўным суддзём Расіі? А таксама, ці забароняць беларусам лазні і шашлыкі на лецішчы? Падрабязнасці ў сённяшнім аб'ектыве. Віталь Бабін у эфіры. Добры вечар, пачынаем. Гадзіну адміністрацыя Дональда Трампа паведаміла Святлане Ціханаўскай, што новае вызваленне палітвязняў, цытата, адкладзенае на некаторы час. Пра гэта піша агенцтва Reuters са спасылкаю на кіраўніцу аб'яднанага пераходнага кабінету. У размове з Reuters Ціханаўская заявіла, што ведае прычыну, але не стала яе агучваць. Пры гэтым падкрэсліла, што гэта не канец працэсу перамоваў паміж Вашынгтонам ды Менскам, ды зноўку нагадала пра допіс прадстаўніка Трампа ў справах Беларусі Джона Коула. У ім амерыканскі пасланнік параіў не губляць надзеі. Апошняе вызваленне з удзелам Коула адбылося 19 сакавіка гэтага года. Агулам, дзякуючы намаганням амерыканскіх уладаў, на волю выйшлі больш за 400 палітвязняў. Ратаўнікі працягваюць умацоўваць грунт, які напярэдадні прасеў каля шматкватэрнага дому нумар 10 на вуліцы Шрадера ў Віцебску. Катлаван, што ўтварыўся ў выніку інцыдэнту, ўжо умацавалі жалезабетоннымі плітамі і пачалі засыпаць. У мэтах бяспекі жыхароў дому выселілі на адныя сотні. За гэты час сітуацыйны штаб правёў агляд падвальных памяшканняў і ніякіх пашкоджанняў фундаменту дому не выявіў. Сярод іншага, працоўныя пераклалі каналізацыйную трубу і збіраюцца забіваць шпунты ў жалезабетонныя пліты ў катлаване. Каб даведацца, калі выселеныя жыхары змогуць вярнуцца дадому, нашыя калегі з сайту пад выглядам звычайных жыхароў патэлефанавалі ў мясцовае ЖЭУ. Там начальник выезжал, ну вот делают же, конечно, работали поздно. Ну, говорят, что сегодня будут назад заселять. Работа же сделана же все. Для других данных нет риска? Нет, нет никак. Трагедыя ў аграгарадку Стараселле забрала жыцці дваіх. Ноччу там загарэўся прыватны дом, у якім былі гаспадары ды іхны маленькі ўнук. Пажылая пара паспела выратаваць дзіця, але сама загінула. Падчас пажару 47-гадовая жыхарка дому выбіла шкло ў вакне і праз яго перадала свайго двухгадовага ўнука суседцы. Цяпер дзіця у рэанімацыі пад наглядам медыкаў. Самыя гаспадары выбрацца з захопленага полымем дому не здолелі. Сярод асноўных версій у трагедыі няспраўная праводка або неасцярожнае курэнне. А ў горадзе сёння ў дзень работнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў выратавалі на пажары 7 асобаў. Там гарэла адна з кватэраў на вуліцы Пушкіна. Адную асобу вывелі з калідору ахопленай агнём кватэры і яшчэ 6 суседніх кватэраў, аднак гаспадыню выратаваць не паспелі. Пажар заліквідавалі, яго прычыны высвятляюцца. Следчы камітэт затрымаў вінаватага ў масавым атручэнні дзяцей на Меншчыне. Паводле сілавога ведомства да трагедыі прывяло парушэнне неназваным мужчынам санітарна-эпідэміялагічных нормаў. Прытым СК не называе прадпрыемства, дзе працаваў затрыманы. Але ў Мінздароўя крыніцай інфекцыі папярэдне называлі прадпрыемства «Біямалпрам», што вырабляе кісламалочны прадукт для малых «Біфідзін». На прадпрыемстве нашым журналістам адказалі, што самі пакуль не ведаюць абставінаў здарэння. Прадукцыя заводу вынятая з рэалізацыі. Дзеля недапушчэння аналагічнай сітуацыі следчыя органы праводзяць прафілактычную працу з прадпрыемствамі малочнай галіны ва ўсёй краіне. Нагадаем, 2 і 3 чэрвеня больш за 30 дзяцей з розных навучальных установаў Барысава трапілі ў цэнтральную раённую больніцу з папярэднім дыягназам востры гастраэнтэрыт. Яшчэ 13 дзяцей з такімі ж сімптомамі трапілі ў іншыя медычныя установы Меншчыны. 5 чэрвеня ўсіх дзяцей выпісалі дадому.
адзначыў, што заўсёды падтрымоўвае працу Верхоўнага суда і заявіў, што суддзі самыя залежныя людзі, бо, маўляў, залежаць ад закону. Лукашенко сустрэўся са старшынём Верхоўнага суда Расіі. Як супрацоўніваючы судовыя сістэмы дзвюх краінаў і чым беларусам пагражае дэклараванае ўзмацненне такой супрацы, разбіралася Ірына Дарафейчук. Я приветствую, поддерживаю те мероприятия, которые пройдут в Верховном суде. Для нас это очень важно. Верховные суды Беларуси и России маюць подписать меморандум про ўзаемаразуменне і супрацу. Таким будзе вынік візіту ў Беларусь старшыні расійскага Верховнага суда Ігора Краснова, які разам з беларускім калегам Андрэем Шведам сустрэўся з Лукашэнкам. Меморандум скіраваны на забеспячэнне адзінства падыходаў у правасуддзі. Можна весці нават размову пра страту прававога суверэнітэту з боку нашай краіны, таму што, безумоўна, Расія не будзе подстроивать себе свае стандарты под беларускія, а хутчэй гэта будзе адбывацца наадварот. Сёння судовыя сістэмы Расіі і Беларусі супрацоўнічаюць у межах Кішынеўскай канвенцыі прававой дапамогі, што датычыць краінаў СНД, але дзеяць і шэраг двухбаковых пагадненняў паміж генеральнымі пракуратурамі, следчымі органамі, міністэрствамі юстыцыі, судамі. Больш за 5000 беларусаў застаюцца ў расійскай базе вышуку. А яшчэ ў 2022 годзе Андрэй Швед, які тады займаў пасаду генеральнага пракурора Беларусі, заяўляў пра 5 перададзеных у Расію крымінальных справаў у дачыненні расейцаў за іхны ўдзел у протестах 2020 года. Одна из них разглядалась в Казани. Гражданин Российской Федерации, 42 года, осужден судом к 1 году 6 месяцам лишения свободы. Он в сентябре 2020 года угрожал начальнику управления государственной автомобильной инспекции МВД нашей республики расправой, физически в том числе, ему и членам его семьи. У канцы траўня Сафонаўскі раённы суд Смаленскай вобласці абараняў беларускага сілавіка ад свайго ж расійскага грамадзяніна. Артур Андрэеў у снежні 2020-го адправіў СМС з пагрозамі спецназаўцу Кірылу Барысіку, што браў удзел у разгоне пратэстаў. Суд прызнаў яго вінаватым у пагрозе гвалту ў дачыненні прадстаўніка ўлады, прызначыў штраф і кампенсацыю маральнай шкоды. Асобна падчас сённяшняй сустрэчы Лукашенко хваліў расійскі досвед камп'ютарызацыі судовай сістэмы. Ігор Краснов выступае за шырокае выкарыстанне лічбавых тэхналогіяў ды элементаў штучнага інтэлекту ў судовай дзейнасці. Летась у лістападзе ён даручаў паскорыць увядзенне гэтых інавацыяў у Расіі. Мы очень хотели бы, чтобы вы нас прицепом взяли, и мы за вами пошли в плане внедрения высоких технологий в деятельность судов по всей вертикали. Мае значэнне мемарандум і ў галіне міжнароднага правасуддзя. Ён замацоўвае дырэктыву найвышэйшага дзяржаўнага савету саюзнай дзяржавы, прынятую сёлета ў лютым. Паводле яе, Верхоўныя суды Беларусі і Расіі маюць каардынаваць дзеянні на міжнародных пляцоўках, між іншага ў ААН. Ірына Дарафейчук, Белсат. Больш за 100 злачынстваў, звязаных з фінансаваннем тэрарызму і экстрэмізму, летась перадухіліў камітэт дзяржаўнага кантролю. Былі выкрытыя 195 злачынстваў паводле фактаў ухілення ад выплаты падаткаў. Пра гэтыя ды іншыя вынікі працы камітэту дзяржаўнага кантролю апавёў у палаце прадстаўнікоў старшыня КДК Васіль Герасімаў. За мінулы год камітэт праверыў больш за 2800 аб'ектаў гандлю і грамадскага харчавання. Дзейнасць 79 з іх была спыненая. З рэестру пераапрацоўнікаў мясной прадукцыі выдаленыя больш за 40 несумленных суб'ектаў. Выяўлены 121 факт атрымання заробкаў у канвертах і 150 карупцыйных злачынстваў. Акрамя таго, КДК прапанаваў узмацніць кантроль дабрачынных фондаў, каб спыніць крадзеж ахвяраванняў. Пры гэтым за апошнія 5 гадоў паводле Герасімава колькасць правяранняў у краіне знізілася ў 2 разы. Дэфіцыт паліва ўслед за украінскімі дронамі перакінуўся з Крыму на Краснодарскі край. Як сведчаць самыя мясцовыя жыхары, на большасці заправак бензіну няма, а там, дзе ёсць вялізныя чэргі. У самым Крыме становішча набліжаецца да гуманітарнага крызісу, падрабязнасці дронавай блакады ў з метра Смака.
Панорама за окнами, что выходит на российскую нафтобазу в Усть-Лабинску, больше нагадывая фильмы про апокалипсис. Пожар там трывае уже 3 дни. Ждем нефтяной дождь, как в Туапсе. Долго чакать не доводится. Здравствуйте, последствия ночи в Новороссийске. Атаки на нафтовые объекты отбываются штодзень. За наступствами экалагичными подтягиваются экономичные. Калі спочатку атаки украинских дронов позбавили бензину оккупованный Крым, вот мы и приплыли. На Лукойле нету бензина. то теперь дефицит палива у российском Краснодарском крае. Краснодар. И до нас добралась эта ситуация с бензином. На большинстве заправок вообще нет бензина. На Роснефти вроде бы как вот он горит, но огромная очередь, и мы особо не двигаемся. Продаж бензину уже обмежевали на заправках у Сочи, а у мясцовым аэропорте напаляется атмосфера про скасаванные рейсы. 12 часов мы находимся! Пакуль у Беларусі працягваюць прадаваць білеты на мясцовыя курорты, вось так чарговая трывога прымушае бегчы з сочынскіх пляжаў тых, хто надумаў там адпачыць. Калі ў Краснодарскім краі паліва на запраўках хоць з цяжкасцямі, але можна знайсці, то ў Крыме машыны з пустымі бакамі ўжо стаяць бясконцымі ланцугамі ўздоўж трасаў. Больш за тое, у крамах пачала знікаць ежа. Як сведчаць мясцовыя жыхары, ў дэфіцыце крупы, мука, цукар. Амаль усё забеспячэнне праз сухаземную трасу адрэзалі украінскія дроны, сведчаць расійскія ваенкары. Бо тэхнічныя магчымасці з ЗСУ за апошнія некалькі месяцаў значна выраслі. Очередная машинка сожженная. Мінулай ноччу чарговым ударам украінцы перарэзалі Чангарскі мост, што звязвае Крым з акупаванай часткаю Херсонскай вобласці. Некаторыя вайсковыя эксперты ўжо параўноўваюць сітуацыю ў Крыме з вызваленнем Херсону, калі адрэзаныя ад забеспячэння расейцы былі вымушаныя пакінуць горад. Але пакуль фактычная блакада найбольш пагражае эканоміцы паўвострава. Крым живет летом. То есть летом это жизнь, летом это бизнес, летом это деньги на отдыхающих. А потом осень, зима, весна, жители Крыма живут за счет того, что они заработали летом. Сейчас курортный сезон, его нету. Тым часам атакі Украіны ўсё больш уплываюць на жыццё расійскіх рэгіёнаў. Пасля налёту украінскіх дронаў на Бранскую вобласць, што мяжуе з Беларусю, паводле мясцовых уладаў без электрычнасці застаюцца 35 000 чалавек. Новых атакаў расейцы чакаюць нават на рэзідэнцыю Пуціна ў Новгарадскай вобласці. Трасу каля яе зацягнулі супрацьдронавымі сеткамі. Зміцер Смак, Белсат. Жыццё на беларускіх лецішчах звычайна ажывае з надыходам цеплыні. Цягнуцца ў садовыя таварыствы не толькі аматары пакорпацца на ўласных градках, але і тыя, хто хоча папросту добра адпачыць па-за горадам. Пры гэтым неўзабаве сітуацыя можа кардынальна змяніцца. Дзяржава рыхтуе новыя забароны, датычныя найперш шумнага і масавага адпачынку на лецішчах. Падрабязней Валера Руселік. Міністэрства эканомікі вынесла на абмеркаванне праекту указу Лукашэнкі аб дасканаленні дзейнасці садовых таварыстваў. Сярод іншага прапаноўваюцца спрашчэнне працэдуры перадачы садовымі таварыствамі лінію электраперадачы ва ўласнасць дзяржавы, змены ў працэдуру агульных сходаў, пытанне перавядзення лецішчаў у статус паселішчаў, а таксама Праектам прапаноўваецца на зямельных участках, нададзеных для калектыўнага садаводства, будаўніцтва лецішчаў, на якіх размешчаныя садовыя дамкі, лецішчы, забараніць дзейнасць у арганізацыі адпачынку і забаваў, наданне паслугаў у арганізацыі правядзення культурна-відовішчных спартова-масавых падзеяў, наданне паслугаў лазні, сауны. Садовае таварыства, якіх у Беларусі налічваецца каля 5000, гэта аб'яднанне дачнікаў дзеля самаарганізацыі і вядзення гаспадаркі на агульнай тэрыторыі. Па сутнасці, гэта некамерцыйная арганізацыя са сваімі правіламі, статутам і ўнёскамі. Не дзіва, што менавіта пункт датычнай камерцыйнага выкарыстоўвання лецішчаў і выклікаў найбольш гарачыя дыскусіі сярод дачнікаў. Коммерческая аренда дачи под ударом. Запрещают бани, сауны, свадьбы, корпоративы. Любое массовое мероприятие. Штраф до 30 базовых. Но вот проблема. Формулировки размытые. Шашлыки с друзьями – это уже организация отдыха? Минэкономики говорит, если шумно и много людей – нарушение. Риск злоупотреблений колоссальный.
Меркаванні падзяліліся. Адныя падтрымліваюць пазіцыю міністэрства. Маўляў, садовыя таварыствы ствараліся для спакойнага прыватнага адпачынку, а ўсе гэтыя камерцыйныя імпрэзы павінны адбывацца ў аграсядзібах. Апаненты ж рытарычна перапытваюць. Калі замінае шум ад кліентаў, то чаму б тады не забараніць здаваць не толькі лецішчы, але і, скажам, кватэры ў шматпавярховіках. І наогул, чаму значным шумам змагаецца не міліцыя, а Міністэрства эканомікі. Калі ласка, званіць у адпаведныя службы міліцейскія і запрашаць іх для навядзення парадку, калі ёсць беспарадак. Ну, в іншых выпадках, калі прыязджаюць там дзеці, сем'і, якія карыстаюцца нейкімі мажлівасцямі на прыродзе адпачыць арганізавана, я лічу, гэта проста непраўданае будзе абмежаванне, якое забароніць і ўласніку нешта з гэтага атрымаць, і людзям атрымаць належны адпачынак за даступныя ім грошы. Грамадскае абмеркаванне законапраекту працягнецца да 18 чэрвеня. Свае думкі і заўвагі можна пакінуць у каментарах пад дакументам на прававым форуме Беларусі. Валер Руселік, Белсат. Зрэшты, нас чакае гарачае лета з мінімумам дажджоў, таму варта рыхтавацца да засухі і пажаранебяспечнага перыяду ў лясах. Пра гэта распавялі работнікі Белгідрамету падчас адмысловай прэс-канферэнцыі. Не исключено, что, конечно, в этом сезоне у нас тоже могут отмечаться как неблагоприятные, так и опасные явления, связанные с конвективной деятельностью. Это и шквалистое усиление ветра, это и град, это и грозы, и очень сильные осадки. В целом у нас все предупреждения в оперативном режиме размещаются на наших сайтах, в социальных сетях и в нашем мобильном приложении. У сярэднім, паводле спецыялістаў, за лета ў Беларусі выпадае 226 міліметраў ападкаў. Самым вільготным быў 1998 год. Тады выпала 335 міліметраў. А найменш ападкаў было зафіксавана летам 1992 і ў 2015 годзе тады выпала толькі 111 міліметраў. Што датычыць тэмпературы, то самае спякотнае лета ў Беларусі было ў 2010 годзе, калі ў сярэднім за сезон склала 26,6 градуса. Абсалютны максімум тэмпературы быў зафіксаваны ў Гомлі 38,9 градуса. Ну і вяртаемся да тэмы здароўя. Чыноўнікі сцвярджаюць, што Беларусь ужо фактычна пераадолела кадравы крызіс у беларускіх шпіталях і паліклініках. І паводле ўсё ж такі падлікаў у сістэме аховы здароўя цяпер вакантныя 3600 ставак, яшчэ амаль столькі ж не стае сярэдняга і малодшага персаналу. Мала гэта ці не шмат, і ці закрытая ўвогуле гэтая праблема, высвятляла наша журналістка Юлія Цяльпук. Напередодні Дня медработніка і ў разгар прыёмнай кампаніі ў ВНУ Міністэрства аховы здароўя агучыла статыстыку, якая мае супакоіць кожнага пацыента. Лекараў хапае. Працуюць яны ў сярэднім па 10-13 гадзінаў у залежнасці ад мясцовасці. Это значит, что наш специалист работает на ставку и плюс 0,25 совмещения этой ставки. Какое-то дополнительное. Конечно, у нас на сегодняшний момент есть регионы, это Витебская, это Минская область, это частично регионы Могилевской, Гомельской области, в которых комплектованность ниже. И коэффициент совместительства 1,3, 1,37. Паводле чэрвеньскіх звестак Белстату ў Беларусі ўладкаваныя 50 700 лекараў і амаль 124 000 працаўнікоў сярэдняга медперсаналу. Паводле Дзяржаўнага банку вакансіяў не стае больш чым 3600 лекараў і больш чым 3200 медычных сясцёр, лабарантаў, акушэраў і фельчараў. Аднак невядома, колькі рэальна ставак не стае. Адзін лекар можа сумяшчаць 3 спецыяльнасці, і Міністэрства аховы здароўя улічвае гэта як 3 занятыя стаўкі, ствараючы ілюзію поўнага штату. На сайце вакансіяў таксама і чвэрць стаўкі, і паўтары адлюстроўваюцца аднолькава як адна вакансія. І гэтыя вакансіі кіраўніцтва паліклінік закрывае не самымі дасведчанымі лекарамі. У нас падрыхтоўка пасля выпуску з медуніверсітэта трывае 1 год. Гэта вельмі мала. Ва ўсём цывілізаваным свеце кардыолог, напрыклад, 5 гадоў шкалення. У нас год. Таму так яны проста канвеерам выпускаюць абітурыентаў, вчорашніх абітурыентаў, студэнтаў і зачыняюць імі стаўкі. Гэта іх выхад.
Яшчэ адзін прыём выхаду на прывабную статыстыку – гэта адмова ад набору платнікаў у медычнае ВНУ. Сёлета максімальна павялічылі набор так званых мэтавікоў. Гэта абітурыенты, якіх Мінздароўя размяркоўвае ў канкрэтную установу на 5 гадоў. Уже на сегодняшний момент наши абитуриенты взяли целевых направлений больше, чем у нас мест на поступление. Лекар Станіслаў Салавей лічыць, што ахвочыя навучацца ў медуніверсітэце знойдуцца, нягледзячы на размеркаванне. Глыбейшая праблема з ахвочымі працаваць медсястрою ці акушэрам. Калі мы кажам про колледжы, там уже, на жаль, пайшло да просто абсурдна, калі ёсць диплом, о, ты нам подходишь, давай, хутчэй. У наших сучасных рэаліях дэфіцыт медсестер будзе больш складана аднавіць, ніж калі мы кажам дэфіцыт лекароў. То есть там нават грашыма-то не атрымаецца заліць. Як можна падыграць медсестру за 1,5 гады? Таму таксама ее будуць просто по факту давучваюць уже на працоўным месте. На паперы ж зноў будзе закрытая стаўка. Крызісу вакансіяў статыстыка не пакажа, але сітуацыя нездаровая у дачыненні да пацыентаў, якія разлічваюць на кваліфікаваную дапамогу ў больніцы ці паліклініцы. Лукашенко ж цвердзіць, што ўсё ў нас добра і не патрэбныя нават лекары, якія быццам масава просяцца ў Беларусь пасля працы ў краінах Захаду. Пожалуйста, мы вас примем, посуду мыть, там еще чего-то. Врачи у нас тут свои есть, а вы пока вот там. Юлія Цяльпук, Белсат. У аб'ектыве на сёння ўсё. Больше навінаў у наших сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Пры гэтым наш інфармацыйны вечар працягваецца і спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем сёння разам з Юліяй Лабановай. Вітаю, спадарства. Вызваленне беларускіх палітвязняў пакуль на паўзе. Адміністрацыя Трампа паінфармавала пра затрымку Святлану Ціхановскую. А таксама Еўразвяз прапанаваў новы санкцыйны пакет за расійскае ўварванне ва ўкраіну, што закране і Беларусь. Абмяркуем гэтыя тэмы з палітыкам Паўлам Латушкам ужо праз імгнення. Да таго ж вас чакае інтэрв'ю з Герлінды Нігус, эксперткай у пытаннях НАТО і міжнароднай бяспекі, якой запісаў наш карэспандэнт у Брусэлі Аля Сіліч. Запрашаю на выданне. Ну а я, в свою чергу, запрашаю вас прагаласаваць у нашым ананімным апытанні датычна вызвалення палітвязняў. Ужо хутка ўсе падрабязнасці. Белсат, працуем у жывым эфіры і сёння пытаемся у вас, чаму палітвязняў пакуль не будуць вызваляць. Як стала вядома, адміністрацыя Трампа паведаміла пра гэта Святлане Ціхановскай і варыянты адказу. Лукашенко хоча больш саступак. Гэты варыянт набраў больш за палову тых, хто прыняў удзел у галасаванні. Амерыканцы проста стаміліся весці гэтыя працэсы, гэтыя перамовы з Менскам, альбо перашкаджае забарона транзіту калію. Таксама адна з прычынаў можа быць відавочнай. Ну і ўвогуле пакуль што не ведаем. Таксама я думаю, што гэтае пытанне можам скіраваць нашаму наступнаму госцю, і тэма нумар 1 ужо. Ну а пакуль больш падрабязнасцяў па гэтай тэме. Адміністрацыя Дональда Трампа паведаміла пра часовую затрымку ў перамовах з Александром Лукашенкам наконт вызвалення беларускіх палітвязняў. Пра гэта агенцтву Reuters заявіла лідарка беларускіх дэмакратычных сілаў Святлана Ціхановская. Паводле Ціхановскай, амерыканскі бок папярэдзіў, што наступнае вызваленне, цытата, адкладзенае на некаторы час. Прычыну затрымкі палітык раскрываць не стала, аднак запэўніла, што сітуацыя пад кантролем. Ведаючы прычыну, я не хвалююся, гэта не канец працэсу, заявіла она. Падставою для аптымізму застаюцца і словы спецпрадстаўніка США ў справах Беларусі Джона Кола, які заклікаў беларусаў захоўваць надзею, паабяцаўшы, што Вашынгтон яшчэ не скончыў сваёй працы. Дзякуючы перамовам з удзелам амерыканскай адміністрацыі ўдалося вызваліць больш за 400 палітвязняў. Паводле праваабаронцаў вясны у турме застаюцца каля 880 зняволеных паводле палітычных матываў, больш за 170 з іх асабліва ўразлівыя праз узрост, хваробу або суворыя ўмовы ўтрымання. І да нашага эфіру далучыўся Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Вітаем вас. Вітаем. Добрый вечер, вітаю вас. Ну што ж, у інтэрв'ю Reuters Святлана Ціхановская заявіла, што яна ведае пра прычыну затрымкі дыялогу Вашынгтону з Лукашэнкам і не хвалюецца. Ці ведаеце вы гэтую прычыну?
Ну, я думаю, ад таго, што ведаем і не ведаем, мы ўсё роўна, на жаль, не зможам гэта агучыць. Давайте просто зразумеем адно, што сам спадар Коул, спецпрадстаўнік прэзідэнта Трампа, анансаваў свой візіт у маі месяцы ў Беларусь. На жаль, гэты візіт не адбыўся. Адбылася паездка пастора Грэма, які зладзіў вялікае мерапрыемства для пратэстанцаў. Я думаю, што гэта таксама быў узаемны крок у рамках двухбаковых дамоўленасцей. Пазней ужо спадар Коул сказаў, што сам жа праінфармаваў тым, што гэты візіт пераносіцца на пазнейшы тэрмін, але мы дакладна ведаем, што праца працягваецца і працэс па вызваленні палітзняволеных не спыняецца, таму будзем мець надзею, што будуць гэтыя зняволеныя выходзіць на волю і будуць вынікі бліжэйшым часам. Але ці гэта Лукашенко паставіў на паўзу перамовы, ці ён не атрымаў тое, што хацеў? Можа быць, вы так агулам можаце акрэсліць прычыну? Я разумею, што гэта вельмі складаная перамоўная сітуацыя, таму што Лукашенко гандлюе ў прамым эфіры людзьмі. Ён гандлюе беларусамі і беларускімі, таксама замежнымі грамадзянамі, якія знаходзяцца за кратамі. Мы ведаем, што і грамадзяне Украіны, і Літвы, і іншых краін таксама знаходзіліся і працягваюць знаходзіцца за кратамі. І тут Лукашенко хоча выгандліваць максімум. З аднаго боку, ён разумее, што нават тыя саступкі, якія зроблены Злучанымі Штатамі Амерыкі, яго не задавальняюць, бо сітуацыя эканамічная ў краіне вельмі цяжкая. Яна не паляпшаецца, яна даволі дрэнная, стагнацыя ў эканоміцы, яму трэба хутчэй дасягаць эканамічных вынікаў. Я думаю, што амерыканцы таксама разумеюць, з кім яны вядуць перамовы. Калісьці я меў такую камунікацыю, сказалі, што мы вельмі прагматычна ацэньваем перамоўшчыка з боку Мінска, ведаем хто, што, як раней ён праводзіў палітыку, як праводзіць зараз. Я думаю, вялікая праблема, якая сёння ёсць таксама і для амерыканцаў, ну, гэта маё прыпушчэнне, але я з кантактаў разумею, што яны гэта пацвярджаюць, тое, што Лукашенко вызваляе палітзняволеных, і адначасова палітзняволенымі прызнаюцца новыя чарговыя беларусы і беларускі. І гэты працэс проста, ну, выглядае пакуль яшчэ як канвеер. Мы ўдзячны амерыканскаму боку і заўсёды будзем выказваць словы павагі і ўдзячнасці за тую працу, за якую яны ўзяліся, але ўсё ж такі з вами бачым таксама, што і Лукашенко тут проста набірае новых закладнікаў. Ці гэта значыць, што сітуацыя фактычна будзе праходзіць па колу, пакуль спадар Коул прыедзе ў Беларусь, колькасць палітычных зняволеных зноў узрасце да першапачатковай лічбы 1500–2000 чалавек. Ну, можа, не такімі тэмпамі, ўсё ж такі зараз прымаецца такі падыход, часта атрымліваюць хімію тых, каго затрымліваюць у Беларусі, а не прысуды ў турмах, хаця мы чытаем з вами, канешне, практычна кожны дзень і пра новыя прысуды. Тут ужо пытанне прызнання іх или непрызнання палітзняволенымі, колькі разумею практыку праваабарончых арганізацый, яны іх не прызнаюць. Я, можа, хацеў бы быць аптымістам і хацеў бы, каб адбылося вялікае звальненне да юбілея Злучаных Штатаў Амерыкі, які будуць адзначаць ЗША 4 ліпеня, гэта 250 гадоў з моманту заснавання Злучаных Штатаў Амерыкі. Я думаю, амерыканскому боку было бы вельмі важна, каб да гэтага дня выйшла вялікая група палітзняволеных, перадусім жанчын. Бо таксама мы разумеем, і амерыканскі бок гэта улічвае, наколькі мы можам здагадвацца ў сваіх перамовах, што Лукашенко абвясціў гэты год годам жанчын. Так што лагічна было б, каб наступным разам выйшлі усе жанчыны. Лепш, каб усе палітзняволеныя, але ну, хаця бы гэта тыя жанчыны, якія зараз знаходзяцца за кратамі. Некаторыя аналітыкі казалі, што Лукашенку магло раззлаваць тое, што пытанне транзіту беларускага калію гэтак і не ўдалося вырашыць, і нават Вашынгтон спрабаваў націснуць на Літву і Еўразвяз, каб паспрыяць вырашэнню гэтага пытання. Ці каманда Святланы Ціхановскай, офіс каманда НАУ таксама на сувязі з уладамі Літвы ў гэтым пытанні, і што вы можаце сказаць, дзе ёсць тыя чырвоныя лініі, за якія дэмакратычныя сілы не дазволяць пайсці ў пытаннях дамоўленасцяў аб вызваленні палітвязняў? Як прадстаўнік у кабінеце адказваю за санкцыйную палітыку, таксама як член Коордынацыйнай рады з'яўляецца дэлегатам парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, мы
постоянно знаходзімся ў кантакце і з Літвой, і з Украінай, і з Польшай. Дарэчы, я падымаў гэтае пытанне падчас сустрэчы з Андрэем Сібігам, міністрам замежных спраў, і прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зеленскім. Пытаўся, ці Украіна пойдзе на саступкі, і пачуў адназначны адказ з боку прэзідэнта Украіны: не, катэгарычна не, таму што гэта створыць дадатковыя магчымасці для Расійскай Федэрацыі прадаваць гэтымі каналамі калійны ўгнаенні расійскія, і гэта павялічыць даходы Расійскай Федэрацыі. Ну, дарэчы, і даходы рэжыму, які выкарыстоўвае гэтыя сродкі на рэпрэсіі. Я сустракаўся з кіраўніком парламента Літвы Алекасам, з міністрам юстыцыі, з дырэктарам дэпартамента МЗС Літвы, у прэм'ер-міністра, у прэзідэнта Літвы, і там я таксама пачуў адназначную пазіцыю: не, Літва не пойдзе на саступкі. Дарэчы, з парламентарыямі ад Літвы ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы вось мы на гэтым тыдні таксама вялі кансультацыю на гэты год, і я спадзяюся, што будзем рабіць крокі і на у міжпарламенцкіх структурах, дзе і прадстаўлена Коордынацыйная рада. Тут Лукашенко павінен зразумець, што для нас важнейшай справай з'яўляецца вызваленне людзей. І я веру ў тое, я перакананы ў тое, што амерыканцам хопіць сілаў, сродкаў, метадаў нестандартнай дыпламатыі, каб дасягнуць этой мэты. А ў еўрапейцаў ёсць таксама просьба з нашага боку, каб яны адвакатавалі і дабіваліся рэальных, а не касметычных зменаў у Беларусі, бо інакш падставы, якія створаны ў заканадаўстве лукашэнкаўскага рэжыму, будуць прыводзіць да паўтарэння сітуацыі. Людзі будуць выходзіць, а чарговыя будуць уваходзіць у турмы. У Беларусі не будзе палітычных партый, не будзе незалежных СМІ, ніхто не будзе рэабілітаваны. Дэпартавана з краіны 600 тысяч мінімум чалавек, і у нас няма права вярнуцца на радзіму. Канфіскацыя маёмасці, пераслед блізкіх. Ну, я магу працягваць і працягваць. Пра гэта мы таксама забыцца не маем права. І вось тут з Брусселя мы ведзем такія перамовы. Я ставіў гэтае пытанне, дарэчы, у Страсбургу на паседжанні палітычнага камітэта спадару Салівану, спецыяльнаму пасланніку Еўрапейскай камісіі па санкцыях. І у Еўрапейскага саюза захоўваецца строгая пазіцыя. Да канца лютага 2027 года ніякіх тут зменаў не плануецца. Усё залежыць ад Лукашэнкі. Вы маеце рацыю, што рэпрэсіі не спыняюцца, і колькасць палітвязняў павялічваецца, набіраюцца новыя закладнікі, але таксама, калі ўсё ж такі нестандарты дыпламаты ў Вашынгтону не будзе ставаць і працэс перамоўны будзе зацягвацца, ці ёсць у дэмакратычных сілаў тады план Б, як паспрыяць вызваленню людзей? Яшчэ раз, я веру ў тое, што ў амерыканцаў дастаткова магчымасць. Ну, давайте паглядзім, што адбылося ў Венесуэле, у Каракасе. Да? Давайте паглядзім, як амерыканцы ведуць сябе з Кубай. Ну, у Іране, можа, там па-рознаму іх атрымліваецца. Таму давайте ўсё ж такі глядзець больш шырока на праблему сітуацыі правоў чалавека ў Беларусі. Яшчэ раз кажу, тут няма сумненняў, і гэта не падлягае ніякай дыскусіі. Вызваленне людзей з'яўляецца прыярытэтам, і гэтым займаюцца Злучаныя Штаты Амерыкі. Еўрапейскі саюз мы просім, каб ён дабіваўся, выкарыстоўваючы залатую санкцыйную акцыю. Гэта як мінімум 14 санкцыйных пакетаў супраць рэжыму і 20 санкцыйных пакетаў супраць Расіі, дзе таксама ўпісаны адпаведныя сектары эканомікі Беларусі і кампаній, каб гэта выкарыстоўвалася для рэальных, а не касметычных змен. Ёсць яшчэ адна тэма, якую б мы хацелі абмеркаваць. Еўразвяз рыхтуе новы 21 пакет санкцыяў, што кардынальна змяняе падыход да ўдзельнікаў расійскай агрэсіі і канчаткова перакрывае эканамічны кісларод шэрым схемам, прынамсі хацелася б так думаць. Сёння кіраўніца Еўракамісіі Урзуля фон дэр Ляйен прэзентавала дакумент, які мае беспрэцэдэнтныя і вельмі канкрэтныя мэты. Давайте паслухаем, пра што гаворка. Бруссель прапануе ўвесці поўную забарону на ўезд у краіны еўразвязу для асобаў, якія служылі ў расійскім войску з пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну, або тым, хто браў удзел у вайне. Не менш сур'ёзны ўдар чакае і афіцыйны Менск, які таксама ўключаны ў гэты антываенны пакет. Еўракамісія прапануе цалкам зараўняць гандлёвыя абмежаванні супраць Беларусі з захадамі, што ўжо дзеюць супраць Расіі. Дагэтуль розніца ў санкцыйных рэжымах дазваляла выкарыстоўваць беларускую юрысдыкцыю і лагістыку як транзітны калідор для паставак забароненых тавараў у Расію. Цяпер еўразвяз мае намер сінхранізаваць абмежаванні і цалкам зліквідаваць гэтую шчыліну. Да таго ж абмежаванні закрануць захады супраць расійскай энергетыкі, банкаў, гандлёвых кампаніяў і кампаніяў, звязаных з рыбнай лоўляй. Каб новыя правілы набылі законную моц, 21 пакет мусіць прайсці працэдуру аднагалоснага зацверджання ўсімі дзяржавамі-чальцамі еўразвязу.
Ну, вось адна з такіх новых прапановаў это увесці забарону на ўезд у еўразвяз для асобаў, якія бралі ўдзел у вайне на баку Расіі ва ўкраіне. Як вы думаеце, як это можа паўплываць на тых, хто служыў па кантракце, хто, можа быць, далучаўся да прыватных вайсковых кампаніяў, у тым ліку беларусы, якія такім чынам ваявалі на баку Расіі або збіраюцца, ці можа гэта паўстрымаць далучацца людзей да вайны? Комментуючи проект санкцыйнага пакета, я хочу сказать, что вельмі важно, что Европейский Союз падтрымлівае гэтую пазіцыю гарманізацыі санкцый. Гэта значит увядзенне аднолькавых сектаральных санкцый як у адносінах России, так и режиму Лукашэнкі, каб не ствараць дзіркі для абыходу, і што синхронно прымаюцца гэтыя рашэнні. Гэта адначасова. То есть тут розніца паняццяў. Журналіст выкарыстаў слово синхронизация, а тут все ж таки больш важная гарманізацыя, уже пазней адначасовае прыняцце новых санкцыйных пакетаў. Гэта б'е по режиму, і ён таму і як бы стукаецца ў дзвері Брюсселя. Што тычыцца военных, по той інфармацыі, якую мы атрымалі ад украінскага боку падчас сустрэчы ў коордынацыйным штабе па пытаннях военнопалонных, 2871 грамадзянін Беларусі па дадзеных вайсковай выведкі Украіны падпісаў кантракты з узброенымі сіламі Расійскай Федэрацыі. Гэта беспрэцэдэнтна, і гэта, конечно, павінна на гэта быць наша абсалютная рэакцыя. 440 чалавек з іх ужо загінула. Усіх іх у большасці накіроўваюць на мясныя штурмы. Мы мелі таксама сустрэчу з 3 военнопалоннымі, якія знаходзяцца на тэрыторыі Украіны, якія сказалі, што яны з Гомельскай вобласці і што цынічна яны пайшлі падпісваць кантракт толькі таму, што грошай захацелася. Значыць, гэта пацвярджае, якая эканамічная сітуацыя ў Гомельскай вобласці, калі людзі ідуць ваяваць за грошы. Да? Важна праводзіць гэтую кампанію і тлумачыць, што не толькі пытанне будзе ў забароне на ўезд на тэрыторыю Еўрапейскага Союза. Перадусім, вы там можете загінуць. Галоўнае, ніколі з Украіны у нас не было ніякіх праблем у адносінах. У нас заўсёды былі добрыя і цёплыя адносіны паміж беларускім і украінскім народам. Дарэчы, коордынацыйны штаб ўжо накіраваў мне ліст з прапановай сумесных інфармацыйных кампаній, напрыклад, такіх як Stop Russian Recruiting, калі набіраюць у войска замежных грамадзян, у тым ліку грамадзян Беларусі. Яшчэ важны момант. Адзін з гэтых грамадзян Беларусі сказаў, што ён прайшоў праз ваенкамат беларускі і паехаў у Расію падпісваць кантракт. Ён не удакладніў, дапамагаў ли яму ваенкамат, але ваенкамат быў паінфармаваны. Таму і міністр Хрэнін, і начальнік генеральнага штаба узброеных сіл Лукашэнкі Муравейка павінны разумець, што яны фактычна пакрываюць крымінальныя злачынствы, якія з'яўляюцца крымінальнымі, зыходзячы з заканадаўства Рэспублікі Беларусь. Ну а спісы, зразумела, гэта тэхнічная працэдура. Як былы консул, я скажу, гэтыя спісы украінскі бок перадасць Еўрапейскаму Саюзу. Еўрапейскі Саюз упіша ў свае базы. Яны не атрымаюць візы альбо пры спробе ўехаць іншым чынам на тэрыторыю краін Еўрапейскага Саюза. На ўсё жыццё ў іх будзе такая забарона. Гэта звязана, конечно, і з пытаннямі бяспекі, ну і ўплывам на тое, каб менш, у тым ліку грамадзян Беларусі, падпісвала гэтыя кантракты. Альбо няўжо гэтыя людзі, сапраўды адваяваўшы на тэрыторыі Украіны супраць украінцаў, будуць збірацца потым просто паехаць на закупы ў Вільню ці там у Варшаву на выходныя. Які сэнс ввогуле гэтых забаронаў, калі гэтыя людзі і так не будуць перакрочваць мяжу Еўрапейскага звязу? Ну, гэта не зусім так. Слухайце, людзі думаюць, што жыццё доўгае. Вось выжыву, на мясной штурме накіруюсь, не загіну, пройдзе 10-20 гадоў, а можа я пазней уже мяне выкрасяць з гэтых спісаў, паеду зноў. Зараз трэба даваць усімі магчымымі, даступнымі сродкамі месаджы усім тым, хто падпісвае гэтыя кантракты. Гэта злачынства супраць беларускага народа. Гэта крымінальнае злачынства з пункту гледжання заканадаўства Рэспублікі Беларусь. Гэта і таксама ўжо злачынства ваеннае, бо гэта акт агрэсіі, удзел у акты агрэсіі. І гэта людзі павінны разумець, што на гэта будуць адпаведныя наступствы. Не ўсіх можна пакараць праз крымінальныя прысуды міжнароднага характару, да? Вырашэнне там у міжнародным крымінальным судзе ці ў спецыяльным трыбунале адказ за агрэсію, які спецыяльна створаны для гэтых пытанняў. Значыць, выкарыстоўваюцца тыя метады, якія ёсць. Адзін з метадаў, то ў тым ліку забарона на ўезд на тэрыторыю Еўрапейскага Саюза. Можна яго не рабіць, але я лічу, што трэба выкарыстоўваць усе магчымыя даступныя сродкі. Што ж, дзякую вам вялікі за гэтую размову. Нагадаю, Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету, быў госцем студыі Белсат.
Лукашенко спрабуе выглядаць моцным лідарам, літаральна гуляе ў матчы, аднак разумеецца, адкрытага ўдзелу Беларусі ў вайне супраць Украіны. Такую ацэнку інтэрв'ю Белсату у студыі ТФП World у Брусэлі дала экспертка ў справах НАТО і міжнароднай бяспекі Герлінде Нігус. Яна пракаментавала таксама пагрозы Лукашэнкі, заявы камандзіра украінскіх сілаў беспілотных сістэмаў Роберта Броуді, размяшчэнне расійскай тактычнай ядравай зброі ў Беларусі, магчымыя рызыкі для краінаў НАТО і перспектывы еўрапейскай бяспекі. Падрабязней глядзіце ў інтэрв'ю нашага корэспандэнта Алеся Сіліча. Спадарня Нігус. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі нядаўна заявіў, што Пуцін можа выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі не толькі супраць Украіны, але і супраць краінаў НАТО. Наколькі сур'ёзным вы лічыце такі сцэнар? Добрый дзень. Дзякуй за запрашэнне. Думаю, тут магчымыя два варыянты развіцця падзеяў. Адзін з іх, на мой погляд, значна менш імаверны, а другі больш. Пачну з менш імавернага. На маю думку, выкарыстанне Беларусі як плацдарму для расійскіх ракетаў адносіцца менавіта да менш імавернага сцэнару. Таксама менш імаверным я лічу і поўнамаштабнае ўварванне з тэрыторыі Беларусі ў адную з краінаў НАТО. Нават ініцыятыву самой Беларусі ў гэтым кірунку я лічу вельмі малаімавернай, бо для гэтага, мяркую, спатрэбіліся б кіраўніцтва і падтрымка з боку Расіі. Усё гэта я лічу малаімаверным, бо НАТО цягам апошніх гадоў, а калі хочаце і дзесяцігоддзяў, асабліва з 2014 года, сістэмна ўмацоўвала свой усходні фланг. Пуцін гэта добра ведае, і Лукашенка таксама гэта ведае. Таму такі тып, калі хочаце класічнай вайны, я лічу менш імаверным сцэнаром. Разам з тым, больш імаверным сцэнаром, на маю думку, ёсць тое, што Пуцін ужо робіць у дачыненні астатняй Еўропы ды іншых партнёраў. Узмацненне сваёй ценявой вайны. Я маю на ўвазе ўсё, што адносіцца да гібриднай вайны. Дыверсіі, прымус, выкарыстанне мігрантаў як гібриднага інструменту, што Беларусь ужо рабіла некалькі гадоў таму, асабліва на польскай мяжы, а таксама кібератакі. Усё гэта ўваходзіць у арсенал інструментаў такой ценявой вайны. І я мяркую, што гэткія дзеянні вельмі імаверныя. Больш за тое, яны, думаю, будуць узмацняцца, бо нас будуць выпрабоўваць і аказваць на нас ціск. Таму менавіта гэты сцэнар я бачу як больш імаверны. Беларускае войска пакуль, на шчасце, не распачало свайго ўдзелу ў гэтай вайне. Але калі гэта адбудзецца, якія наступствы могуць быць не толькі для рэжыму Лукашэнкі, але і для беларускай эканомікі ды беларускага народу? Як вы ведаеце лепш за мяне, Беларусь размяшчае на сваёй тэрыторыі расійскія войскі і расійскія ракеты, а таксама забяспечвае лагістычную падтрымку. Пры гэтым сам Лукашенка выключаў магчымасць накіравання беларускіх войскаў на вайну. Аднак, на мой погляд, ёсць прыкметы таго, што Беларусь усё ж мае ўскосны ўдзел у гэтай вайне, прынамсі ў дзвюх сферах. Па-першае, існуюць каля 500 беларускіх прадпрыемстваў, што падтрымліваюць расійскія ваенныя намаганні. І гэта, безумоўна, мае значэнне для Пуціна. Па-другое, сам факт таго, што расійскія войскі цяпер на тэрыторыі Беларусі, прымушае Украіну утрымліваць значныя рэсурсы на гэтым кірунку, бо яна мусіць абараняць і тую мяжу. У гэтым сэнсе Беларусь як плацдарм, узмоцнены расійскімі войскамі, ракетамі ды іншымі сродкамі, застаецца карыснай для Расіі, нават калі беларусы беспасярэдня не ўдзельнічаюць у вайне. Таму можна казаць пра ўскосны ўдзел Беларусі ў гэтай вайне. Калі ж дапусціць, што Расія пацярпіць сур'ёзную паразу ва ўкраіне, і сітуацыя для яе будзе складвацца вельмі дрэнна, тады Пуцін, безумоўна, можа пачаць мацней ціснуць на Лукашэнку, патрабуючы ад яго актыўнейшых дзеянняў. Такі сцэнар можна ўжо ўявіць. Аднак я мяркую, што для Беларусі ў такім выпадку будуць вельмі сур'ёзныя негатыўныя наступствы. І для самога Лукашэнкі таксама. Вайна не карыстаецца папулярнасцю ў Беларусі, таму яму давялося б заплаціць за гэта палітычную цану, нягледзячы нават на задушэнне апазіцыі. Акрамя таго, ён можа сутыкнуцца з новымі санкцыямі, асабліва з боку еўразвязу. Відаць, у меншай ступені з боку ЗША, бо Злучаныя Штаты маюць уласны падыход да гэтага пытання. І яшчэ мацней узрасце залежнасць Беларусі ад Расіі.
Таму я думаю, што калі Пуцін сапраўды ўзмоцніць ціск на Лукашэнку, той будзе дзейнічаць так, як рабіў гэта дзесяцігоддзямі. Спрабаваць ухіліцца, выкруціцца і знайсці спосаб не выконваць гэтых патрабаванняў у поўным аб'ёме. Але калі я правільна вас зразумеў, Лукашенко баіцца накіроўваць беларускую армію ва ўкраіну. Ці так гэта? Ён разумее магчымыя наступствы? Я думаю, што ён сапраўды разумее гэтыя наступствы. Украінскі бок ужо даў яму зразумець, што Беларусі давядзецца заплаціць вельмі высокую цану за такі крок. Таму, думаю, Лукашенко будзе імкнуцца заставацца карысным для Пуціна, але не пераходзіць мяжу адкрытага ўдзелу ў вайне, адпраўкаю беларускіх войскаў. Тэарэтычна ён можа пайсці іншым шляхам, накіроўваць асобных беларусаў у Расею, дзе тыя будуць змяняць дакументы і пасля удзельнічаць у вайне ўжо як расейскія вайскоўцы. Але гэта ўжо частка гульні з маскаваннем. Камандзір сілаў беспілотных сістэмаў Украіны Роберт Броўдзі, больш вядомы пад пазыўным «Мадзяр», нядаўна заявіў, што калі беларускае войска ўвойдзе на тэрыторыю Украіны, у яго ўжо ёсць 500 цэляў для знішчэння. Наколькі сур'ёзна можна ўспрымаць такія словы? Калі б я была беларускую ці нават расейкаю, я ўспрымала б такія словы вельмі сур'ёзна. Калі паглядзець на высокадакладныя ўдары ў глыбіні расейскай тэрыторыі, што наносілі ўкраінцы апошнім часам, у тым ліку падчас гэтага прапагандысцкага шоу Пуціна ў Санкт-Петербургу, а таксама цягам апошніх тыдняў, месяцаў ды гадоў, прычым іх магчымасці ўвесь час паляпшаюцца, то гэта паказвае, што Украіна валодае сродкамі для такіх высокадакладных далёкіх удараў і мае выведныя магчымасці для вызначэння цэляў. Таму, калі Мадзяр робіць такую заяву, я сказала б, так, яны дакладна ведаюць, па якіх вайсковых аб'ектах будуць наносіць удары. Гэта могуць быць аб'екты вайсковай інфраструктуры, важныя вытворчыя і прамысловыя прадпрыемствы, транспартныя вузлы, масты, чыгуначныя каляіны ды шмат чаго іншага. Таму я ўспрымала б гэта вельмі сур'ёзна. Зразумела, што мэта Украіны ў такім выпадку падаць сігнал і стварыць эфект стрымлівання. Яны хочуць паказаць беларускаму боку, на што здольныя. Гэта азначае, што яны ўжо ведаюць, па якіх аб'ектах будуць наносіць удары, калі Беларусь стане актыўнай удзельніцай вайны. Сам Лукашенко падчас саміту Еўразійскага эканамічнага саюзу пракаментаваў словы Мадзяра. Ён заявіў, што яго таксама ёсць шмат цэляў ва ўкраіне, а таксама, як ён выказаўся, асабліва важныя цэлі з дакладнымі каардынатамі. Што, на вашу думку, ён меў на ўвазе? Рэзідэнцыю Зяленскага, Запарожскую атамную электрастанцыю ці, магчыма, Чарнобыльскую АЭС, якая цяпер ужо не працуе? На мой погляд, гэта блеф. Я сапраўды думаю, што гэта проста грубы блеф. Як мы ўжо абмяркоўвалі сёння, любы адкрыты ўдзел Беларусі ў вайне, акрамя ценявой вайны ці ўскоснага ўдзелу, пра які мы ўжо гаварылі, сустрэне адпор з боку Украіны і стане аб'ектам украінскіх удараў у адказ. Таму я думаю, што гэта блеф. Лукашенко проста імкнецца прадэманстраваць сябе моцным лідарам і паказаць свае магчымасці. Калі хочаце, гэта тыповыя паводзіны чалавека, які хоча выглядаць моцным. У Іспаніі для гэтага ёсць нават асобнае слова – мачызма. Думаю, гэта менавіта з той катэгорыі. З іншага боку, з тых варыянтаў, якія вы згадалі, ён сапраўды мог мець на ўвазе Запорожскую атамную электрастанцыю. Не ў сэнсе нанесення па ёй удараў, а як элемент ядравага рытарычна-палітычнага ціску або, калі казаць адкрытым тэкстам, ядравага шантажу. Гэта цалкам укладаецца ў такую логіку. Але не думаю, што ён быў бы настолькі неразумным або нават самазнішчальным, каб сапраўды пайсці на штось падобнае. Бо напад на атамную электрастанцыю меў бы наступствы не толькі для Украіны. Мы ведаем, што радыацыйнае забруджанне не застаецца ў межах адной краіны. Яно распаўсюджваецца туды, куды дзьме вецер. І гэта магло б закрануць Беларусь. Расійская тактычная ядравая зброя ўжо размешчаная ў Беларусі. Акрамя таго, у траўні праходзілі вучэнні з выкарыстаннем тактычнай ядравай зброі. Я нядаўна запісваў інтэрв'ю з дэпутатам Еўрапарламенту, а таксама з фінскім генералам Пекам Товары. Ён заявіў, што ў гэтых вучэннях няма ніякага вайсковага сэнсу і што Пуцін проста спрабуе запалохаць краіны НАТО. Ці згодныя вы з такой ацэнкай?
Думаю, адказ так. Мяркую, што гэта відавочнае запалохванне. Гэта частка таго, што мы назіраем з 2022 года. Гэта частка расійскага ядравага шантажу і дэманстрацыі сілы, якая фактычна накіраваная на тое, каб запалохаць нас, тых, хто падтрымлівае Украіну. Запалохаць саму Украіну і падзяліць нас. Бо гэтая тэма сапраўды вельмі палярызуе грамадства. Яе будуць падхопліваць сілы крайне правага спектру, у тым ліку ў маёй краіне, Нямецчыне, каб заклікаць да аднаўлення стасункаў з Расіяй. Таму ўсё гэта накіраванае на тое, каб падзяліць нас і спаралізаваць. На гэтым, калі хочаце, і палягае ягоны інфармацыйны пасыл. Я не бачу ў гэтым ніякай вайсковай каштоўнасці. Расія ўжо мае дастаткова сродкаў дастаўкі. Возьмем хаця б комплексны «Іскандер» у Калінінградскай вобласці. Яны могуць дасягнуць любой цэлі ў Еўропе, якую Расія выбера. Для гэтага ёй не патрэбныя беларускія ракеты. Таму я думаю, што гаворка ідзе пра запалохванне. Прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа таксама нядаўна заявіў, што не выключае размяшчэнне амерыканскай ядравай зброі на тэрыторыі сваёй краіны і нават гатовы ініцыяваць змены ў літоўскую канстытуцыю. Наколькі гэта рэальна і ці ўзмоцніць гэта еўрапейскую бяспеку? Шчыра кажучы, я вельмі скептычна стаўлюся да такой перспектывы. Я ведаю, існуюць дыскусіі пра тое, што амерыканцы дапускаюць магчымасць пашырэння праграмы ядравага абмену на іншыя краіны. Польшча, дарэчы, ужо некалькі гадоў праяўляе цікавасць да гэтага. Але калі гаворка ідзе пра Літву, я бачу сур'ёзныя перашкоды. Адна з іх – згаданая вамі Канстытуцыя. Для яе змянення спатрэбіцца канстытуцыйная большасць у парламенце, а таксама правядзення агульнанацыянальнага рэферэндуму. Але яшчэ важнейшая матэрыяльная перадумовы. Нельга проста сказаць, мы хочам размясціць у сябе ядравую зброю. Для гэтага патрэбныя адмысловыя сховішчы. І не менш важна, а магчыма, нават яшчэ важней, мець сродкі дастаўкі, то бок адпаведныя бамбавальнікі, здольныя несці ядравую зброю. У Літвы няма ні такіх сродкаў дастаўкі, ні сховішчаў. Стварэнне ўсёй гэтай інфраструктуры каштавала б надзвычай дорага. Таму і з гэтага пункту гледжання я вельмі скептычна стаўлюся да такой магчымасці. І ёсць яшчэ трэці момант. Пакуль у Белым доме Дональд Трамп або нехта падобны да яго, напрыклад, Джей Ді Вэнс, я думаю, што Трамп будзе працягваць сваю палітыку збліжэння з Пуціным. Таму ён не зробіць кроку, наконт якога Пуцін скажа яму: «Гэта дрэнная ідэя, дружа». Я расцэню гэта як правакацыю, таму лепш адмовіцца ад гэтага. І Трамп яго паслухае. Таму я не думаю, што пры Трампу такое рашэнне будзе прынятае. Калі б я была ў Літве, я разглядала б як больш рэалістычную перспектыву французскую ініцыятыву таго, што яны называюць перадавым стрымліваннем, заснаваным на ўласным ядравым патэнцыяле Францыі. Форс де фрап. Гэта значыць на французскіх стратэгічных ядравых сілах стрымлівання. Я абмяркоўвала б з французамі, якім чынам Літва магла б стаць часткай той ініцыятывы. Дарэчы, яны ўжо пачалі гэта рабіць. І гаворка тут не пра размяшчэнне ядравай зброі на тэрыторыі краіны. Маё апошняе пытанне. Наколькі рэальным вы бачыце сёння магчымасць таго, што Расія можа пачаць агрэсію супраць краінаў Балтыі або іншых дзяржаваў сябраў НАТО? Я памятаю выступ Джо Байдена ў Варшаве, калі ён быў прэзідэнтам ЗША. Тады ён сказаў, што калі расійскі салдат ступіць хаця б на 1 сантыметр тэрыторыі НАТО, то атрымае адпаведны адказ. Якая сітуацыя цяпер? Ці не страціў Пуцін свой страх з прыходам новага прэзідэнта ў Белы дом? Не думаю, што ён цалкам страціў гэты страх. Але, на маю думку, ён, безумоўна, пачуваецца больш упэўнена і імкнецца выкарыстаць на сваю карысць тое, што ён лічыць спрыяльным для сябе раскладам абставінаў. Давайце паглядзім праўдзе ў вочы. З пачатку свайго другога прэзідэнцкага тэрміну Трамп спрыяў расійскаму дыктатару, арганізаваў яму фактычна чырвоную дарожку на Алясцы, называў дэмакратычна абранага прэзідэнта Украіны дыктатарам, падтрымліваў умовы ўрэгулявання вайны, выгадныя для Расіі.
і аказваў ціск на ахвяру гэтай агрэсіі ўкраіну. Усё гэта рабілася ў рамках імкнення вярнуць стасункі паміж ЗША і Расіяй да стану бізнес як звычайна. Таму Трамп у Белым доме гэта, безумоўна, падарунак для Пуціна. Пастаяннае выказванне Трампа пра НАТО, у якіх ён дэманструе сумневы наконт прыхільнасці ЗША альянсу, яго салідарнасці і гатовасці выконваць абавязанні паводле артыкулу 5 аб калектыўнай абароне, а таксама ягоныя нядаўнія словы, калі ён назваў НАТО папяровым тыграм, безумоўна падбадзёрваюць Пуціна да ўзмацнення ягонай ценявой вайны. І менавіта гэта мы ўжо назіраем цяпер. Я перакананая, што менавіта гэта мы будзем бачыць і ў наступныя месяцы, і ў наступныя гады. Але ці адважыцца Пуцін праверыць нас на трываласць праз абмежаванае ўварванне на нейкую частку тэрыторыі НАТО? Я гэтага не выключала б, але гэта яшчэ трэба будзе ўбачыць. І тады галоўным выпрабаваннем для НАТО стане пытанне, будзе задзейнічаны артыкул 5 або не. Гэты тэст яшчэ чакае як нас, так і сам альянс. Thank you very much. Сёння з намі была тут у студыі ТВП World у Брусселі экспертка ў пытаннях НАТО, міжнароднай бяспекі Ерлінда Ніхіус. Алексійович, Белсат, Бруссель. І настаў час прыгледзецца да жыцця рэгіёна. У Беларусі гэтую рубрыку мы рыхтуем разам з калегамі з Бэгамедыя. Пачнем з Віцебску. Там мясцовы жыхар прадказаў камунальную катастрофу, але ўлады звярнулі ўвагу на праблему толькі тады, калі зямля ў абласным цэнтры літаральна сышла з-пад ног. Гаворка пра інцыдэнт на вуліцы Шрадера. Там правалілася падмытая дажджамі зямля на месцы пракладвання каналізацыйнай трубы. Жыхароў суседніх дамоў давялося тэрмінова эвакуяваць. Гэтак яшчэ ў сакавіку мясцовы тыктокер апублікаваў падрабязныя відэа пра магчымыя наступствы. Ён папярэджваў пра грубыя памылкі пры рамонце мясцовага калектару і рызыку абвалу грунту каля жылых дамоў. Цяпер чыноўнікі апраўдваюцца дажджамі і асаблівасцямі глебы, робячы выгляд, што раптоўны правал немагчыма было прадбачыць. А цяпер рэдкі выпадак для беларускіх рэгіянальных медыяў. Дзяржаўная газета раптам стала на бок жыхароў, а не чыноўнікаў. Здараецца ж. Усё пачалося з таго, што камунальнікі Кобрына пахваліліся ў інтэрнэце пакосам травы. У адказ гараджане засыпалі іх скаргамі на двары, што зараслі пустазеллем па пояс. Нечакана абласная газета «Зара» узялася спраўдзіць каментары. Працаўнікі выдання прайшліся па адрасах, празмаўлялі з абуранымі людзьмі і адкрыта раскрытыкавалі камунальныя службы за безгаспадарлівасць. Цікава, што кіраўніцтва мясцовага ЖКГ даваць тлумачэнні дзяржаўным журналістам проста адмовілася. Штосьці мне падказвае, што ў вельмі хуткім часе журналісты гэтай газеты могуць страціць працу, бо, як вядома, крытыкаваць нават у раённых газетах можна вышэйшае кіраўніцтва Беларусі, так ці інакш, але ні ў якім выпадку не мясцовае. Ну, рызыкоўна. Як апраўдаць бясконцы адключэнні гарачай вады? Дзяржаўная прэса ў Баранавічах знайшла арыгінальнае выйсце. Распавесці, што ў Еўропе таксама гэтак бывае. Гараджане засыпалі мясцовыя медыа скаргамі на тое, што ваду летам адключаюць некалькі разоў запар. У адказ раённая газета «Наш край» прапанавала паглядзець падборку загалоўкаў пра адключэнні гарачай вады ў еўрапейскіх краінах. Як патлумачылі ў нашым краі, скрыншоты публікацыяў з Польшчы і краінаў Балтыі падрыхтавалі спецыялісты Берасці Энерга. Жыхары Баранавічаў такога крэатыву не ацэнілі. Людзі ў каментарах шчыра не разумеюць, чаму камунальныя праблемы ў суседніх краінах мусяць іх суцяшаць. Ну вось такія, в прынцыпе, сёння навіны рэгіёнаў. Гэтым скончым нашу студыю «Белсат». Адзінае, што давай падсумуем вынікі апытання, пра што мы сёння ў вас пыталіся, пра замінку ў перамовах Лукашэнкі з амерыканскай адміністрацыяй. Чаму палітвязняў пакуль не будуць вызваляць? І у нас былі варыянты адказаў. Лукашенко хоча больш саступак. За гэты варыянт прагаласавала 53%. Амерыканцы проста стаміліся ад гэтых перамоваў з Менскам 8%, перашкаджае забарона транзіту калію 19%, дарэчы, за гэты варыянт я прагаласаваў. Не ведаюць 20%, што ж стала прычынай, ведае Святлана Ціхановская. Ну і амерыканцы, напэўна, ведаюць разам з Лукашэнкам.
Так, пакуль дакладнай прычыны не называюць, але прынамсі кажуць, што ўсё пад кантролем і працэс адновіцца праз некаторы час. Ну, спадарства, будзем сачыць за гэтай тэмай, абавязкова абмяркоўваць і паведамляць пра навіны ў нашых эфірах. Дзякуем за ўвагу сёння. Для вас працавалі Віталь Бабін, Юлія Лабанова. Да хуткай сустрэчы на Белсаце. Пакуль.